Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады снова встретиться с вами у телекавярни «Вечерний Витебск». Я тоже всем говорю добрый вечер и приветствую тебя. Добрый вечер, Иван. Ну что, сегодня у нас... Курсы. Какая неожиданность, в четверг-то. Кто б мог подумать. Да. І сёння гаворка у нас пойдзе пра цікавую постаць, асобу. Гэта Алексей Сапунов. Для нават сучасных даследчыкаў, экскурсаводаў гэта такая выбітная асоба, на якую можно абапірацца нават пры правядзенні экскурсій. Ну, более того, можем сказать, что даже в нашей с тобой подготовке другой передачи, так или иначе, мы обращались неаднойчы звярталіся да імя Алексея Сапунова. Ну, а у нас мы сегодня тут с тобой. Потому что там гости. Там гости, так. І у нас у гостях сьогодні, як завжди, амаль што Дзяніс Юрчак, кандидат гістарычных навук, доцент. Символ наших курсов. Так. Надзея Варламова, старшы навуковы супрацоўнік Віцебскага абласнога краязнаўчага музея, і Валерий Алексеевич Шишанов, намеснік дырэктара па навуковай рабоце Віцебскага абласнога краязнаўчага музея. Добрый вечер. Добрый І вечер. вось пакуль мы тут не пачалі, як заўжды у нас знікае пытанне такое, з чаго будзем пачынаць? І Дзяніс Валерьевич сказаў: а хто ж такі быў Сапунов, з гэтага і пачнем. Ну раптам хто не ведае. Пачнем з таго, што Сапунов сапраўды гэта выбітная і значная постаць для Віцебшчыны. Нездарма не толькі ён шмат кніг напісаў, мы бачым, што ў нас сёння іх на стале шмат, але гэта ўсяго толькі кропля невялічкая з таго, што можа, тым больш, што тут яго работ я не бачу, тут больш пра яго. І наконт хто такі Алексей Парфенович Сапунов, вельмі добра адказалі складальнікі кніг пра яго. Людмила Владимировна Хмельницкая назвала яго гісторыкам з Віцебска. Так называецца яе кніга. А Аркадий Михайлович Падліпскі назваў сваю кнігу «Летапісец Віцебшчыны». І тое, і тое. І тое паўністю адпавядае рэчаіснасці, таму што сапраўды гэта той чалавек, які у многім распачаў грунтоўнае даследаванне на тэрыторыі, гістарычнае даследаванне ў Віцебску, якому Віцебск абавязан многімі сваімі яскравымі гістарычнымі фактамі, зборам дакументаў. Больш таго, гэта той чалавек, які правёў па сутнасці першыя археалагічныя раскопкі на тэрыторыі горада. Увогуле, гэта першыя археалагічныя раскопкі на тэрыторыі беларускіх гарадоў, якія праводзіліся, канешне, з методыкай канца 19 стагоддзя. Трэба ўлічваць, што гэта быў толькі пачатак, яшчэ не ведалі, як працаваць. Зараз бы спецыялісты, канешне, інакш бы працавалі. Але тым не менш, гэта першы крок. Таму ён выбітная постаць, які стаяў ля вытокаў у многім усёй нашай гістарычнай навукі. Менавіта на Віцебшчыне. Больш таго, яшчэ акцэнтую увагу, напэўна, ўсё ж такі Алексей Парфёнович, ён можна лічыць, што першы курс, які можна назваць у чымсьці курсам гісторыі Беларусі, там, правда, беларусаведзенне было. Па сутнасці, гэта першая вучэбная дысцыпліна, прачытаная у навучальнай установе, спецыялізаваная, і зноў ж такі Алексей Парфёнович Сапунов. Таму гэта чалавек, з якога шмат чаго пачыналася. І тым больш, што ў гэтым годзе не зусім можна сказаць. І ў наступным мы можам святкаваць яго юбілей, пра што, уласна кажучы, і трэба сёння паразмаўляць. Ну, дарэчы, можна і паказаць фотаздымкі непасрэдна Алексея Парфёновича, каб мы разумелі, як ён выглядае. Вось гэта стыльны мужчына. Ранні фотаздымак. Гэта фотаздымак, яго вусы звычайна. Візітоўка. Гэта візітоўка сапраўдная, яны кідаюцца ў вочы, на іх звяртаюць увагу. Ну, дарэчы, каб задаць тон, проста прывяду яшчэ адзін прыклад з фотаздымкам Алексея Парфёновича. Это рэальна гістарычная гісторыя, хай будзе так. Але Анатолія Миколаевича сёння з намі няма, але аднойчы падарылі Анатолію Миколаевичу на кафедру Дулаву. Падарылі фотаздымак, партрэт Алексея Парфёновича. Ён паставіў яго ў сябе на стале на працоўным. Сядзеў, працаваў, нехта прыйшоў і пытаецца: а гэта ваш дзядуля? Ну, Анатолий Миколаевич... У нейкай ступені так. Ён не разгубіўся, вырашыў: а з чаго вы ўзялі? Ну, вы вельмі падобныя. Ну, ён прызнаўся, што дзядуля, і больш вырашыў, што не трэба удакладняць, конечно. А наступным разам, калі прыйдзе Анатолий Миколаевич, будзем прадстаўляць яго як внук Сапунова. А я думаю, ждем, пока отрастит. А что мы говорили про то, что есть сомнения, когда отмечать в этом году, в следующем или и в этом, и в следующем? Ну, мы увогуле пачалі адзначаць у прынцыпе, тому што... Поздравляю! Давно? У
Сакавіка. Хорошо сидим. Потому что официально Алексей Парфенович народился все ж таки 15-го по старому стилю сакавіка. Адпаведна, ў гэтым годзе уже пачаў святкавацца юбілей, але ёсць нюанс. На яго зараз вернем увагу, правда, паралельна можна прыгадаць, што пачалі святкаваць, у прынцыпе, з маштабнай выставы у музеі кнігі нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Дарэчы, таксама ёсць фотападборка, і можна паглядзець, каб мы непасрэдна пачалі. Вось сама гэта выстава. Ну, я думаю... А там нейкі, напэўна, працы з музея ўзяты. Да, сапраўды, гэта гісторыя пачалася напрыканцы прошлага мінулага года. Справа ў тым, што мы па сваім справам выставачнай дзейнасці былі ў музеі старадрукаў у нацыянальнай бібліятэцы, і з супрацоўнікамі бібліятэкі зайшла размова аб тым, што цудоўна было наладзіць сумесны выставачны праект, прысвечаны юбілею Алексея Парфёновича. Ну, мы, конечно, меркавалі, што гэтыя падзеі адбудуцца ў 22-м годзе, але сапраўды у многіх энцыклапедіях даты нараджэння Алексея Парфёновича і у гістарычных спасылках ёсць дата 51 год, 15 сакавіка. І таму, сапраўды, мы дамовіліся, што будзем рыхтавацца да гэтага выставачнага праекта. І у выніку бібліятэка, супрацоўнікі працавалі па выяўленню таго архіва, які захоўваецца ў іх. Гэта такая вельмі доўгая праца, таму што звязаная яна была з выяўленнем тых асобнікаў, на якіх былі ці аўтографы Алексея Парфёновича Сапанова, ці яго водціск клішэ, яго штамп, які выкарыстоўваў Алексей Парфёнович для таго, каб пазначыць свае выданні, дакументы ці кнігі. І мы таксама, разумеючы, што гэта сумесны праект по выданням, по спадчыне кніжнай, адбіралі з вялікага фотадакументальнага фонду, захавальнікам якога з'яўляецца наш музей, тыя дакументы, водціскі, клішэ, ілюстрацыі, якія б маглі падтрымаць тыя ці іншыя выданні. Увогуле працавалі 2 месяцы, кожны працаваў над сваім матэрыялам, но калі мы сышліся у канцы лютага са спіскамі, зразумелі, што мы, як гавораць, працавалі ў унісон, таму што тое, што удалося адабраць з супрацоўнікам нацыянальнай бібліятэкі, яно дзейнасна сапраўды падходзіла пад тыя дакументы, падыходзіла да тых дакументаў, якія мы падабралі. У выніку атрымалася выстава, на якой было прадстаўлена больш 100 артефактаў. Тэматычна разбіта была на некалькі комплексаў. Візітоўкай гэтай выставы было клішэ, якое захавалася ў фондах музея. Ну, яно было прадстаўлена на відэо, гэта апошні фотаздымак, які паказваўся. Такая, да, печать там? Ну, Цеснение. Цеснение, да. І тут жа ў гэтай вітрыне з фондаў нацыянальнай бібліятэкі былі падабраныя 2 дакументы, на якіх захаваўся водціск. Цудоўная падборка грамат па гісторыі заходняй Расіі і дагаворам з Рыгай і ганзейскім гарадам. Гэта граматы такого цудоўнага фармата вялікага і вельмі яскрава аформленыя. І другі дакумент, які быў прадстаўлены за гэтым водціскам, гэта кніга Стукаліча, Владзіміра Стукавіча да 25-годдзя навуковай літаратурнай дзейнасці. І гэтае выданне, яно цікавае сваімі адметкамі, пазначанымі на гэтай кнігі. Справа ў тым, што, па-першае, ёсць даравальны надпіс ад аўтара Стукаліча да Карскага, а з другога боку на гэтым жа выданні рукою Сапунова зроблены запіс аб тым, што яго паходжанне, ён сам і яго бацькі паходзяць з сялян, а не купцоў. У купеческую гільдзію уступіў толькі бацька падчас, калі яго сын Алексей паступіў у гімназію. Ну, вось. Якраз звычайна пішуць, што ён нарадзіўся калі браць інтэрнэт-рэсурсы ў 51-м, і ён паходзіць з купцоў. Але вось сама гэта крыніца ўжо шмат што перакрэслівае, калі ён сам акцэнтуе ўвагу на тое, што ён з сялян. А галоўнае, што зараз мы можам паглядзець, дарэчы, гэты фотаздымак таксама, гэта 3-й блок фотаздымкаў, але вось само выданне, так,
буйным планам і знізу рукой Сапунова написано. Але галоўнае, што тут пазначаны год, ну, ўжо прайшло, але зверху напісана год нараджэння 52. Гэта ён не аспрэчвае. Можа, ён маладзіўся? Ну, хто яго Сложно ведае. сказать, когда. Гэта яго асабістая пазіцыя. Ну, ўжо. почерк это точно его? Да, безусловно. Ну и дата 52 год, и она подтверждается неодноразово. То есть у многих крыницах и первых крыницах и все-таки 52 год. Ну, ёсць спасылка і на 51, але тут Спасылка, але документа никто... праверыць А праблематычна. скажите, а насколько это важно? Ну вот, когда именно человек родился? Просто Для такие... святкавання юбілейної дати. А, Я думаю, до що речі- тут вельми зручно, можна 2 роки. А ось, Валерій Олексійович, мені цікаво, ось як чоловік, який займається непосередньо наукою у краєзнавчому музеї, чи часто ви опираєтеся на які праці Олексія Парфеновича? И, ну, безусловно, когда мы более-менее как какие-то материалы, связанные с этой темой, то это один из первых таких источников. Опять же, здесь и иллюстративный ряд, ну и к тому же мы хранитель, вот, в частности, Надежда Петровна, в основном это ее коллекция, где хранится и переписка, и какие-то материалы, связанные с изданиями. Опять-таки, иногда очень сложно показать книги. Хочется показать обложку, титульный лист, а содержание, иллюстрации показать невозможно. Но у нас в значительной степени есть эти иллюстрации в виде отдельных оттисков. То есть мы как раз можем это и поддержать. Ну и то, что касается документов, опять-таки, ну, в основном это документы, конечно, древних времен, это и по истории Витебска. Ну и та же книга привилеев, то, что Сапунов в значительной степени ее и сохранил, сберег и опубликовал, то это, в общем-то, огромная его заслуга. Некоторые документы или малодоступны, или даже вообще уже не сохранились. Поэтому это практически первоисточники его труда. Ну, а ёсць такое, што ну, абапірацца на яго нейкія даследаванні, на яго працы і казаць пра тое, што так сапраўды і было. Ці ўсё ж такі, ну, як гісторыкі, людзі такія, яны Ну, да. сумняюцца і па патрэбна ім не адна крыніца, а каб некалькі яшчэ і розных думак, а Да и потым времени сесці. сколько прошло. Ну, так. Безусловно, потому что, конечно, у Сапунова это было определенное время, у него был свой взгляд, и сейчас, чтобы поддержать ту или наоборот опровергнуть ту или иную точку зрения, нужно гораздо глубже заниматься, привлекать эти источники, поэтому, ну и у Сапунова все-таки некоторые работы, они носили популярный характер, где это так обобщающе как-то давался материал, но нам надо все-таки это знать глубже. А вось з папулярных, напрыклад, што? Мы зараз пра дзвіну кажам, яна была папулярная, ці ўсё ж такі Западную длину науково? все-таки это больше научное, конечно, потому что там ряд таких статистических данных, описаний. Вот она, но интересна была, конечно, я думаю, и широкой публике, потому что, ну, такой огромный, можно сказать, комплекс материалов и описания самой реки, и городов, и каких-то достопримечательностей. І Ну, флора, фауна, да, наколькі да, мы то есть, звярталіся да гэтай тэмы, я памятаю, што таксама ён ну, так меў стасункі з рыбаловамі. Ужо тых рыб няма ў дзвіне, якія раней прыгадваліся і зноў ж такі за І сістэмы прылад гідраэлектрастанцыі. А лоў. там мы можем пра гэта пачытаць. Ну, в Як і общем-то, прилады после сюжет. постройки гидроэлектростанции, конечно, мы ту длину практически потеряли, потому что те же пороги, все, даже вот в Здравнёво, вот начиная с Здравнёва и до вот, Рубы, и дальше. в Ну, общем-то, шмат дзе всё. па ўсёй звіне, таму што раней было шмат і вось гэтых пясчаных водмелей, косы, якія зніклі зараз, іх проста няма ўжо толькі на здымках. Ну, дарэчы, наконт ўсё ж такі наколькі супадае пазіцыя Сапунова, трэба ўлічваць, што, ну, па-першае, ён быў прадстаўнік свайго часу, ён быў увогуле прадстаўнікоў, у прынцыпе, школы заходнерусістаў. З улікам той пазіцыі, тым не менш, якраз пры гэтым ён садзейнічаў развіццю навукі і беларусазнаўству. Акрамя таго, ён карыстаўся аднымі крыніцамі. Ён увёў навуковы зварот і захаваў для нас многія крыніцы. І мы з большага цяпер і карыстаемся ў першую чаргу якраз яго выданнямі. А з другого боку, ён не мог карыстацца, напрыклад, археалагічнымі даследаваннямі, як мы зараз. Таму разглядаць Віцебск толькі на аснове тых летапісных паведамленняў, ну, гэта адно. Другая справа, калі Віцебск перакапаны, ўжо даволі грунтоўна вывучаны даследчыкамі ў 20 стагоддзі, таму у нас сапраўды ёсць магчымасць параўноўваць. І тут
Сапунов быў пазбаўлены гэтага. Ён быў ўсё ж такі, ён быў чалавекам свайго часу, хаця пры гэтым атрымаў добрую адукацыю, ён вучыўся на гісторыка-філалагічным факультэце Петербургскага універсітэта, ён быў ўсё ж такі знакавай асобай. Больш таго, трэба прыгадаць, калі мы гаворым пра яго біяграфію, што ён быў нават дэпутатам Дзяржаўнай думы Расіі. Там вось, здаецца, ёсць нават дакумент. Да, вот есть такой членский билет. Ну, это Третьей копия же, Государственной правильно? Думы. Это, конечно, копия, да. Здесь и автограф Сапунова. Вот, но так, чтобы можно было представить. Калі как он гаварыць выглядит. пра магчымасці і збор інфармацыі, наверное, яскрава сведчыць аб маштабах, як збіраўся матэрыял, перапіска. І калі мы ладзілі выставу ў нацыянальнай бібліятэцы і, у прынцыпе, калі разглядаць лісты, якія захаваліся ў фондзе Сапунова, хацелось бы прывесці некалькі прыкладаў. Так? Напрыклад, напэўна, все чыталі, бачылі, ведаюць аб кнізе «Дзвінскія ці Барысавы камяні». У перапісцы з Кусцінскім адзін з лістоў прысвечаны менавіта збору інфармацыі. То есть атрымоўваецца, што ў гэтым адным лісце Кусцінскі расказвае і пра Дзвінскія камяні, і пра чорны дуб, які захаваўся на рацэ ў Шачцы, і пра выявы дварцовых забудоў на тэрыторыі Полацка, Бешанковічаў, то есть гэта толькі адзін ліст. Таксама перапіска з Апімах Шапіла Браніславам Яковлевичам. Ліст утрымлівае інфармацыю аб тым, што нам давялося дабыць планы з Швецыі. І пры гэтым задзейнічаны быў і дырэктар шведскага каралеўскага архіва, і бібліятэкар Кракаўскай нацыянальнай бібліятэкі, ну і сам Браніслав Яковлевич, які з'яўляўся бібліятэкарам універсітэту ў Санкт-Петербургу. То есть для сучасных даследчыкаў такі маштаб і геаграфія атрымання інфармацыі гэта по меньшей меры непросто. И такие же прыклады можна прыводзіць і по Віленскому архіву, і по іншым крыніцам, по шведскім першакрыніцам, якія траплялі да Сапунова праз некалькі этапаў. І былі вельмі дасведчаныя людзі, якія займалі пэўныя пасады ў навуковым і нават даже адміністрацыйным плане. Сувязі, якія патрэбны. Трэба ўлічваць і сістэму камунікацыі. Гэта ўсё ж такі 19 або 20 стагоддзя. Гэта мы зараз націснулі, ўжо Валерый Алексеевич атрымаў адразу... Калі па яго быў Google, то Сапунов быў бы Мікалаем Піваварам. Там была пошта Расіі, прычым пошта Расійская імперія. Гэта, напэўна, яшчэ штось іншае ў параўнанні з сучасным мемам такім. Но, тем не менее, находились люди, и вот наш архив это подтверждает, что как раз вот эта переписка свидетельствует о тех связях в научном мире, когда люди помогали друг другу. Что-то, какие-то издания присылал Сапунов, и все свои издания передавал. И наоборот, вот есть еще переписка с Яном Гижицким. Он сам жил в Латвии, занимался историей католических монастырей, орденов, и потом жил в Кракове. И вот нам опять-таки для того, чтобы опубликовать эту переписку, как-то ее проанализировать, поскольку там и немецкий, и польский язык, это и почерк достаточно сложный, мы обратились за помощью к Владимиру Мякишеву. Он работает в Кракове, исследователь Литовского статута, и вот он нам очень помог. И в анализе этой литературы есть его публикация в нашем сборнике «Витебские старожитности». Вот. Ну и вот эти связи таким образом продолжаются. И статья даже так называется у него «О связях в научном мире». Поэтому вот эти связи, они заменяли тогда интернет, электронную почту. Но, тем не менее, удавалось многое сделать и тогда вот такими, казалось бы, примитивными способами доставки. А скажите, а что попадало вообще в сферу его интересов? То есть, вот как-то человек заинтересовался чем-то, да, и потом про это начинает это исследовать. Все.
Да, вообще все, что Ну, можно. Просто это ну, мы всё-таки набросились на правильно. Двину, но там ведь на самом деле гораздо... Оня, калі ти як краєзнавця, тебе цікавить абсолютно все. Тут і флора, і фауна, і гісторія, і Да. архітектура. Нельзя так на чем-то одном. І сучасныя нейкія моманты таксама не напэўна. Ну гэта ўжо хутчэй да гісторыкаў, калі ёсць такая нейкая вузкая спецыялізацыя, калі чалавек займаецца краязнаўствам, то гэта ўсё ж такі. Ну да, потому что если говорить о географии животных в мире, то, конечно, интересы Сапуновой здесь в меньшей степени, только вот если та же Западная Двина. А то, что касается истории, то здесь от древнейших времен до практически до современности, в общем-то, все так или иначе затрагивается. А мы про нейкі працы яго так не сказали Мы можем больш яшчэ паглядзець, дарэчы, таксама па падбор фотаздымкаў Про з Двіну выставы, сказали. Мгм. па асноўных працах, таму што сапраўды выданняў шмат. Ну вось, дарэчы, тое, што мы непасрэдна працы, якія былі прадстаўлены, не толькі працы. Ну, справа ў тым, што на выставе, калі гаварыць пра выставу, канешне, гэта тыя экземпляры, якія захоўваюцца ў нацыянальнай бібліятэцы, бо нашы выданні Сапунова аўтарскія, яны не належаць фонду Алексея Парфёновича, паступілі ў фонды музея ўжо ў пасляваенны час і належалі іншым людзям. Што тычыцца бібліятэкі, канешне, у іх падборка вельмі добрая і захаванасць добрая гэтых кніг, таму і была магчымасць паказаць і першыя, пятыя, чацвёртыя тамы Віцебскай даўніны і заходнюю Двіну, і аддзельныя водціскі публікацыі па гісторыі Віцебска, гэта чарцёж 1664 года, гэта і падборка і ілюстрацый дакументаў і кніг па Полацку. Ну, собственно, Да, там гораздо больше представлено этих материалов, но я замечу еще, что многие как раз происходят из Витебска и даже непосредственно из довоенной Штампы коллекции мают. нашего музея. Нашего музея. Вот. Но получилось так, что когда вот эти материалы сначала они были вывезены, эвакуированы, а после эвакуации для того, чтобы восстановить национальную библиотеку, много было передано туда. И поэтому вот сейчас можно даже, там есть такие и пометки, и штампики наши, и нашего музея. И... Але вы И не отдают, да? але вынести их адтуль нельга, ну сказать, Ну, что да. это мой штампик. Ну, Давайте а я. частка кніг была закуплена яшчэ пры жыцці Алексея Парфёновича Сапунова. 23 год, калі, знаходзячыся Да, ў это- складаным фінансавым становішчы, ён вымушаны быў пайсці на тое, каб распрадаваць свае экземпляры, і тут фігурыруе. Да, и здесь еще- Як завжди, краязнавцы грошей не заробляють. Здесь как раз была попытка хоть как-то улучшить свое положение. Это здесь наиболее интересное издание. Это Статут. литовский статут. Причем точно, правда, неизвестно, где Сапунов это купил. Но это достаточно в хорошем состоянии, как он пишет, было издание. Там 200 листов. И он купил его за 100 рублей золотом. А в 23 году он пытался его продать, тогда вот создавалась библиотека, он пытался продать хотя бы за 50 рублей золотом. Ну, если это со знаками, то это было там даже что-то он, так, здесь он пишет о том, что это миллиард с советскими денежными знаками. Вот, то Человек есть, мог быть советский миллиардер. да, то есть это, ну, инфляция, естественно, различные там денежные знаки и так далее. То есть, чтобы получить за это хоть что-то, чтобы как-то улучшить свое положение. Аднак жа супрацоўнікі нацыянальнай бібліятэкі падтрымалі, і зацікавіўся дырэктар, амаль адразу быў, Да. ён сам прыехаў у Віцебск, і сапраўды быў Удалось закуплены приобрести. статут, і яшчэ 82 Другие, особники да, другие авторские издания были Сапунова. закуплены. Но история статута, она продолжалась. В итоге через Америку он оказался в Лондоне и сейчас находится в Белорусской библиотеке в Лондоне. Вот заместителю директора Национальной библиотеки Олеси Суши, ему удалось познакомиться с этим изданием. И на статуте есть и автограф Сапунова, есть и вот этот сапуновский штампик. Ну, есть все-таки надежда, что это издание вернется, если не в Витебск, то хотя бы в Национальную библиотеку. Потому что даже сейчас, когда вот в Могилеве появилось это издание, но все равно издание очень редкое, и в Беларуси до последнего времени не было ни одного экземпляра.
А непосредственно его работы вообще каким тиражом выходили? Или они были в единичном тоже экземпляре? Нет, ну тираж, ну по тем временам, вот «Витебская старина», Ну, «Западная это, напевно, длина», самое такое Да. ведомое. порядка Ну, 500 экземпляров было. тиражировалось. Конечно, Да. это были дорогие достаточно издания, поскольку там и переплет, и большое количество иллюстраций, и объем значительный. Но были отдельные оттиски. Вот, например, статья выходила в газете, в тех же «Витебских губернских ведомостях», и потом делалась такая небольшая брошюрка. Ну, здесь, в общем-то, уже это были копейки, так скажем. И, ну, сложно сказать зачастую, какой был тираж. Вот. Но, тем не менее, еще один интернет, так скажем, 19-го, начала 20 века, это, конечно, различные журналы, где печатались рецензии на эти издания. Очень много. Вот, кстати, вот в альбоме Сапуновском сохранилось очень много рецензий на ту же «Витебскую старину». Это и польские, и российские издания. Так что не надо думать, что люди в то время так все-таки, ну, совсем уже были. Здається, може, у чимсь і ліпій, чим ми. Да, они могли заказать, им присылали, то есть работала определенная служба на это. Так что... А я думаю, що зараз нам треба зробити невеличкий перапыначак, так, Ваня, і паглядзець арт-аб'екты, про які нам распавядзе Артемій Васильевич. У каждого свой Короткевич. Так обычно говорят преподаватели в университетах. Талант писателя настолько многогранен, что это утверждение правдиво. Одни любят историческую прозу Владимира Семеновича, для других Короткевич близок как поэт, для третьих писатель является драматургом, чьи пьесы вызывают живые, волнующие эмоции. Владимир Короткевич – наш земляк, родившийся в Орше 26 ноября 1930 года. Биография писателя неразрывно связана с Витебской землей. С детства, увлекавшийся историей, Короткевич всегда находил творческое вдохновение в историческом богатстве, многообразии своей малой родины. Под пером писателя нередко оживало само время, посвящая его в свои нераскрытые и неразгаданные другими тайны. Владимир Короткевич стал историей Национального академического драматического театра имени Якуба Колоса. Именно на сцене Витебского драматического театра была впервые поставлена пьеса Короткевича. В 1974 году, к тысячелетию города, прошла постановка по исторической хронике Владимира Короткевича «Купола Витебска». Пьесы писателя и по сей день участвуют в репертуаре драматического театра. Многие из этих постановок стали легендами. Витебская земля гордится талантливым земляком. В 1994 году в парке партизанской славы имени Миная Шмырева был установлен памятник писателю, работы витебского скульптора Ивана Владимировича Казака. На каменном постаменте расположен бронзовый бюст писателя, закутанного в плащ. Ежегодно, 26 ноября, в день рождения Владимира Семеновича, около памятника проводится литературный праздник и встречи, посвященные творчеству Короткевича. Имя Владимира Короткевича носит одна из городских библиотек, а также улица в одном из микрорайонов города. Ну вось мы ўжо распавядалі пра працы і гучалі у нас археалагічныя раскопкі. Вось, можа, тут нам Дзяніс Валерьевич больш распавядзе, все ж таки вядома, як яны адбываліся, ну, у тых умовах, калі ён быў, скажем так, амаль што піянер у гэтых справах. Ну и что он як копал, да, першапроходец. наверное? Ну, так. Якія аб'екты былі? Аб'екты капалі ў першую чаргу замкавую гору. Гэта пытанне, калі замкавая гара ці гара Ламіха была зрыта поўнасцю, таму што тут, дзякуючы Сапунову, дзякуючы ўсё ж такі даследчыкам неабыякавым да сваёй даўніны, атрымалася хаця б штосьці прасачыць, былі знойдзены фрагменты. Але гэта, ну, зусім маленькая частка. Ну, не такая зусім і маленькая, але ўсё роўна гэта такое знакавае для віцебска месца, якое Безумоўна. пажадана было б даследаваць сучаснымі тэхналогіямі, галоўнай сучаснай методыкай, таму што на той момант больш капалі, ўсё ж такі глядзелі, шукалі артэфакт. Гэта зараз пошук артэфактаў, гэта збольшага ўсё ж такі грабежніцкая раскопкі, інакш гэта не назавеш, але так было. Таму ён стаяў ля вытокаў
археалагічнага даследавання, але на вялікі жаль, ну ён ратаваў тое, што можна. Ён, дзякуючы гэтаму, мы маем фотаздымак, мы можам бачыць, што там нейкія мураваныя фрагменты падмуркаў, ці гэта царква святого Михаіла, ці гэта ўсё ж такі нейкія збудаванні ўжо на замкавай гары, непасрэдна, магчыма, які палац, але дакладна прывязаць не можам. Таму тут з археалогіяй, на вялікі жаль, не так добра атрымалася, як хацелася. А вось з кнігамі, мы казалі ўжо пра віцебскую даўніну, хацелася б яшчэ раз звярнуць увагу менавіта на гэта выданне, таму што у чым унікальнасць і магчымасці Сапунова? Ўсё ж такі, калі ў яго не было інтэрнэта, як мы сёння ўжо сказалі, але на той момант у Віцебску знаходзіліся многія каштоўныя архіўныя дакументы, якія, на вялікі жаль, зараз не ў Віцебску, а ў Нацыянальным гістарычным архіве у Мінску. І атрымоўваецца, што віцебскім даследчыкам такой свабоднай магчымасці працаваць не пакідаючы свой родны горад, не атрымоўваецца якраз з дакументамі перыяду да 1917 года. Тады такія магчымасці былі, а галоўнае, што тая ж самая віцебская древнасць, віцебская даўніна, гэта планавалася, што выйдзе пяцітомнік дакументаў самых, якія ахопліваюць гісторыю як палітычную, так і рэлігійную гісторыю. На вялікі жаль, прычым не толькі Віцебска, а і віцебскія ваколіцы, але з 5 тамоў, які планаваў аўтар, ён выдаў толькі 3, прычым першы, чацвёрты і пяты. Другія і трэці, якія былі прысвечаны гарадам віцебскай зямлі, не толькі віцебскую, яны так і не ўбачылі свет. Ну, дарэчы, як не ўбачылі свет, мы рукапіс гісторыі Віцебска наконт накладу, што як выдаваліся кнігі, не ўсе выйшлі. Вось ёсць гісторыя Віцебская, якая у вас захоўваецца. Да, Надежда Петровна, опять же, является хранителем. Мы ведаем, што ў фондах музея знаходзіцца самае цікавае, то, што звычайныя жыхары ці турысты так і не пабачаць. Гісторыя горада Віцебска – гэта рукапіс, які рыхтаваўся да выдання да 900-годдзя горада Віцебска, і падрыхтоўка яго пачалася яшчэ з 18-го года, быў надрукаваны падпісны ліст і пачаўся збор сродкаў. І гэта тэма напісання гісторыі горада Віцебска фактычна становіцца лейтматывам апошніх гадоў і творчай працы і жыццядзейнасці Алексея Парфёновича, бо неаднаразова звярталіся да гэтай першай крыніцы, і тут розныя погляды, то есть ён працаваў над тым, каб ўсё ж такі падрыхтаваць яе да выдання, а тыя матэрыялы, якія былі сабраны, яны ў чымсьці страчвалі сваю актуальнасць, і іх патрэбна было перапрацоўваць пад час, у які яны рыхтаваліся да друку. І таму гэтая справа так і засталася невырашанай, і кніга «Гісторыя горада Віцебска» так не пабачыла свет. Ну, только Инна Абрамова тогда в начале 90-х в газете она ее издала. Але справа ў тым, што, мажліва, было некалькі варыянтаў гэтага рукапіса, таму што тое, што захавалася ў нас, это 2 дакументы рукапісныя. Адзін з іх непасрэдна гісторыя горада Віцебска, другі гэта паметкі і заўвагі да першага выдання. У той асноўнай частцы па гісторыі гэта таксама своеасаблівая кампіляцыя, бо там першыя 3 раздзелы рукапісныя, надалей раздзел, які напісаны іншым почеркам, мажлівасць Замковіч рабіў запісы, і некалькі аркушаў уклеены ўжо надрукаваных, апублікаваных, ну, то есть там інфармацыя пра дварэц губернатарскі і уклейка по бібліяграфіі Семянтоўскага і Гаворскага. Ну, такі склад, змест гэтай кнігі. І можна гаварыць аб тым, што былі ўсё ж такі яшчэ экземпляры, якія былі вывезены адразу пасля смерці Алексея Парфёновича ў Белкуль, таму што інфармацыя аб тым, што Михасём Мялешкам былі забратыя рукапісы гісторыі горада Віцебска, яны так і не вярнуліся. Быў ліст удавы Алексея Парфёновича, якая прасіла вярнуць іх, бо яны павінны належаць гораду Віцебску. То есть ёсць вось такая думка аб тым, што, мажліва, былі больш поўныя
экземпляры гісторыі Падрыхтаваныя. падрыхтаваныя да друку, і засталіся толькі нейкія чарнавыя другасныя экземпляры. Ну, а калі пра яго казаць пра той час, ён сапраўды быў такой персонай знакамітай і прызнанай? Ну, в общем-то, я думаю, что безусловно, потому что Можна даже... паглядзець. Можна нават і пра ўзнагароды, ну, мы Пра- ўжо пра сказалі пра візітоўку зачытаць. і пра думу, але яшчэ ж і ўзнагароды ў яго таксама былі. Ну, дело в том, что ордена и награды это как бы одно, а вот такое общественное признание это может быть совсем другое. И вот если познакомиться с периодикой того времени, то очень такие восторженные отзывы об этом человеке. Имеется в виду уже вот начало 20 века, когда вышли основные его работы и лекции, вот как бы проводились лекции и в Витебском отделении Московского археологического института и просто различные какие-то собрания, связанные там с 300-летием, например, дома Романовых, присутствие губернатора, присутствие епископа. И здесь одной из таких знаковых фигур был Сапунов, который читал вот такой юбилейный, можно сказать, доклад о связях, например, там дома Романовых с Белоруссией, там, или, например, 50-летие Витебского статистического комитета, 75-летие воссоединения униатов. То есть такие вот знаковые, торжественные, можно сказать, события в городе без Сапунова не обходились. Вот, поэтому и то, что писали отзывы вот в газетах, то это всегда, в общем, такие восторженные. Вот, поэтому, естественно, это была личность уже на тот момент признанная, в городе известная. Вот, но, к сожалению, вот то, что уже происходило в последние годы жизни, это, в общем-то, можно сказать, трагедия была его. А скажите, а известно, где он жил? Где находился дом его или в каком? Ну, Просто по Витебску интересно. он менял несколько адресов, он снимал квартиры, и последний адрес это вот где-то набережная Двины. Вот. Но помимо этого еще были, так сказать, небольшие земельные владения. Это такая дача была Каховка, это в сторону Мазалова, это на север от Витебщины. Там Знаем. сейчас памятный знак установлен. Нас Но- туди вже Нас туди вже возили. завелось, нас Да, був но позже, проводник. приблизительно с 1905 года Сапунов приобрел себе еще небольшой участок, дачу Алексеевка. Это сейчас район неподалеку от Ворон, там есть озеро, оно сейчас называется Бернское. Там еще И- не были, да. Да, и Бернское. сейчас там находится православный пионерский лагерь «Дружба». Это как раз вот этот земельный участок. Есть фотоздымки, Да, можно Сапунова. показать Вось, и Сементовского. Непосредственно на території гэтага православного Вось, храму. И почему мне удалось, в общем-то, мне это удалось однозначно так установить, потому что в одной из поездок в Вот Москву, отнесение на да, карте. в Российский государственный архив древних актов удалось найти план 1907 года этого земельного участка, и вот он как раз накладывается очень так удачно на вот этот выступ озера и на территорию лагеря «Дружба». Вот, поэтому это вот так однозначно удалось установить. Контуры даже этого Але ж земельного атрымаецца, што владения. там нічога не захавалася. Ничего, и поскольку это непосредственно территория лагеря, то я думаю, даже там вокруг самого озера есть такой подъем. И, похоже, часть его срыли, вот там, где был дом, его срыли, чтобы сделать пляж, подход к озеру. Вот это как раз было на этом месте. Вот. И искать там, наверное, уже что-то бесполезно, хотя... Ну, кто теоретически знает. в его доме что-то же могло остаться ценное для вас, как... Ну, понимаете, для археологов самое интересное это мусорные ямы. И вот если где-то Да. там сохранилась старинная мусорная яма, Як і задоволений одразу став Денис Валерійович, згадав нейкую. да, ну как, например, было в Здравнёве, потому что проводили раскопки перед восстановлением дома, ну, так попадалось, но всяко разно. А когда мы наткнулись на мусорную яму, Ух как раз ты, конца мусорка. 19-го, начала 20 века, то тут было самое интересное. И керамика, и стекло, и металл, и в достаточно большом количестве. Прыгадваючы тыя спіскі, якія былі састаўлены пасля смерці Алексея Парфёновича, можна сказаць, што, напэўна, для гісторыкаў якраз яго асабістыя рэчы не ўяўляюць вялікай цікавасці, таму што іх амаль што не было, акрамя навуковых даследаванняў, рукапісаў і таго, што звязана именно з яго творчай часткай.
Да, безусловно. Но, к сожалению, вот, ну, с одной стороны, хорошо, что у нас уцелел архив, в частности, альбом, где вот ряд документов туда просто вклеено или как-то вложено. Но то, что касалось книг, библиотеки, то это сейчас в таком рассеянном состоянии. Есть даже вот один экземпляр, который Сапунов подарил там Василию Дружинину. Он находится даже в Нью-Йорке, даже не в национальной, в библиотеке Конгресса США даже. В Вашингтоне. Ну вот что она там Там лежит, с автографом. кому она там нужна? что Тут бы это ее там у изучали, неё? тут Ну бы вот они читали. сохранили, видимо, где-то приобрели, но а у нас, к сожалению, вот так вот. Ну. А что там, вот Надежда Петровна показывала там? Уже несколько раз вот карточку Да, эту есть еще вот порывались. визитка. Гэта звяртаючыся да таго, наколькі знакавай асобай выбітнай сярод навукоўцаў і даследчыкаў, краязнаўцаў таго перыяду другой палавіны 19-го, пачатку 20-го стагоддзя быў Алексей Парфёнович. Гэта яго візітоўка, якой ён пачынае свой асабісты альбом. А можна нам сюди передати? Там можна зачытаць, каб зразумець Ох. знакавасць Алексея Парфёновича. 24 год складальнікам гэтага альбома з'яўляецца сам Алексей Парфёнович, пачынае яго з членскага білета Дзяржаўнай думы і менавіта вось гэтай візітоўкі, на якой захаваўся пералік тых таварыстваў, аб'яднанняў, членам Ну, тут карэспандэнтам. починається все з того, що дійсно Да. член І це ще імператорського не русского всё, там, географічного І гэта, продолжение. калі зачытаць пералік устаноў, то можна зразумець, наколькі знакавай асобай на тэрыторыі Расійскай імперыі быў Алексей Парфёнович С Сапунов. визиткой все понятно, но ни имейла, ни номера телефона, Ну, в ничего общем-то, это привычного. классическая визитка, здесь нет контактов. А глядзіце, Алексей Парфёнович ще ж стаяў ля вытокаў стварэння царкоўна-археалагічнага музея, так? Да, и можно, из этого можно сказать, что был одним из таких зачинателей музейного дела в Витебске. Вот, И и сборы кое-что Долиной. сохранилось из собрания этого музея. И он сам был, пускай не таким масштабным коллекционером, как Федорович, Бродовский, но в какой-то степени тоже коллекционером, и многое передавал вот, музеям. Вот, поэтому... Ініцыятыва захавала рэлігійныя, асабліва уніяцкія прадметы, якія былі на тэрыторыі Віцебскай Віцебшчыны. Інакш, мажліва, яны б і не захаваліся. Да, Или вот это не один было вместе створено. с Евдокимом Романовым, таким одним из инициаторов создания этого музея. Вот, так что и здесь надо отдать ему тоже должное. Ну, до речі, коли ми казали про юбілей, варто пригадати все ж таки Сементовського, з яким так само не все так просто. З уліком того, що знову ж таки історія з юбілеями повторяється. У нас там десь фотоздимок був. Сементовський. Напрыканцы выставы, якая адбылася ў Нацыянальнай бібліятэцы Рэспублікі Беларусь, адбыўся круглы стол. І рыхтавалі матэрыялы, звязаныя з фондам Алексея Парфёновича, фондах нашего музея, і прэзентавалі альбом персанальны, 142 дакументы, сярод якіх якраз і былі большай увагай надзелены пісьмы Александра Семянтоўскага да Алексея Парфёновича Сапунова, што перарасло ў целое выступление и распрацоўку темы. Да, дело в том, что писем сохранилось немного, они относятся всего 5, они относятся, 4 из них, это 1884 год, последнее 1886, но разобрать их было достаточно сложно. Почерк того времени, и не отдельные слова так и остались нераспознанными, но есть такие, ну хотелось бы даже зачитать, потому что это... А давайте. Да, потому что это такие вот фрагменты, где вот чувствуется настроение самого Сементовского, какие-то его внутренние обиды, потому что он тоже действительно много сил отдал развитию краеведения на Витебщине и какие-то другие моменты. И вот этот уход уже в тени, он тогда проживал неподалеку от
Полоцка в имении Рожанщина, и вот он уже Сапунова воспринимал во многом как своего преемника. И вот в одном из писем есть такие трогательные очень строчки. «Часто, очень часто, сидя за письменным столом моего деревенского кабинета или перепечатывая старинные книги и рукописи, я, останавливая свой утомленный взор на каком-либо памятнике старины, я переношусь мыслями в ваш бесчувственный, чиновничий Витебск, и среди чуждых и часто противных мне лиц с сердечной радостью вижу вас, как и всегда, свежим, улыбающимся, с разумной думой на челе, со словом участия на языке. И как тогда хотелось бы не только душой, но и телом перенестись в ваш Витебск на час, на другой». Вот. Ну, и вот такие строки, они, в общем-то, раскрывают и Сементовского как человека, и Сапунова. И этот человек, ну, он действительно как бы оживает. Он не только автор многочисленных трудов, вот такой сухарь, какой-то ученый, но и такой человек, который Ну, то, очень что він завжди отзывчивый. усміхається, це вже характеризує. Да, його. очень отзывчивый. На тот момент Сапунов, в общем-то, еще был совсем достаточно молодым человеком, только начинал вот этот свой сложный путь исследователя. Тем не менее, вот «Витебская старина» уже была издана. И в этих письмах вот отношение Сементовского вот, ну, очень такое трогательное. И он встречался с Сапуновым, опять-таки, как ученые, они обсуждали какие-то совместные исследования. Сементовский искал для Сапунова материалы, хотел как-то ему помочь, но, конечно, уже силы были не те, как Сементовский писал в своих письмах. Вот. Ну и здесь раскрывается, конечно, вот насколько сложно было и исследователям, ученым в то время, и вот это по другим материалам чувствуется. Но надо сказать, что все-таки в начале века какое-то отношение начало 20 века уже как-то менялось. Вот по тем восторгам, которые в прессе можно Сапунове прочитать. Ну вот интересно, столько этот человек сделал для вообще и для науки, Не только и для для Витебска. и не только для нашего региона, но и, судя по всему, и Национальной библиотеке это было не менее интересно, да, поучаствовать в таком проекте. А улицы Сапунова, допустим, у нас нет. Есть. Есть? А где? Подождите. Вот это вопрос. Далеко. Улица появилась в 1987 году, но она на окраине, ну, можно сказать, на окраине со стороны вот Гагарина, вот туда. По сторонам. Да, поэтому ее, в общем-то, Мне найти даже достаточно интересно. Сейчас я сложно. параллельно открою Вот, навигатор. ну вот, увы, даже у нас же есть же еще и переулок, например, до того, как появилась улица Шагала, у нас был переулок Шагала, который тоже там был в Билево, и, в общем-то, тоже, можно сказать, что он как раз напоминал чем-то картины Шагала, то есть настолько это была частная застройка какая-то и совершенно непримечательная. Поэтому улица есть, но, может быть, все-таки Бюст надо на было... ўваходе Да. ва універсітэт. Ёсць бюст работы Валерыя Магучага, які ўсталяваны на ўваходзе ў Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Петра Ну, Міроновича сярод гэтай Машэрава. групы. А ну там група, там Бахцін, там Ціхаміру, які не зусім Ціхаміру, але вось, канешне, хацелася, каб падобны помнік быў усталяваны дзе-небудзь у цэнтры горада, там больш, што гэта сапраўды знакавая асоба, якая з'яўляецца своеасаблівым радапачынальнікам у многім усёй гістарычнай навукі на Віцебшчыне. А І вось не дзе, толькі, напрыклад, вы паставілі Ну, помнік? месцаў шмат, якія звязаны з ім. Дарэчы, побач Каля за аблвыканкамам. аблвыканкамам, дзе ён пражываў пэўны час, там таксама можна знайсці. На Духаўскай гары месца. Таму месцы ёсць. Дарэчы, тут падумаў, можа сапраўды дзядуля Анатолий Миколаевич, калі ён усміхаўся заўсёды. Это заўсёды пазітыўна было. Это вельмі характеризует так Представьте, само. как Анатолий Николаевич обрадуется, когда узнает, что на входе в ВГУ и его бюст тоже поставят. А вот скажите, людям, которые, может быть, сегодня впервые узнали о Сапунове, может быть, те, которые плохо знают, вообще с какой книги или с какого произведения, или вообще с чего познакомиться с ним, с его исследованиями, ну, наверное, с чего-то попроще, чтобы потом уже перейти к каким-то более серьезным его работам. Может быть, вам нравится что-то читать, перечитывать. Сижук, я знаю, Двину наизусть, буквально знает. Да, это... Наш режиссер Рыбак тоже, где там что, кого ловить нужно, тоже в курсе.
До речі, для людей так само, магчыма, я рэкамендаваў у першую чаргу заходнюю звіну як такую показальную кнігу, тому що там тема, яка... Потому что Денис Валерьевич на лодце разом з усміхаючимся Анатолієм Миколаївичем Не раз Дуловим, прошли. яны карыстаючыся непасрэдна працай Сапунова. И каждый Ровно порог. гэта своеасаблівая энцыклапедыя па дзвіне, таму яна унікальная з'ява. Тому што тая ж віцебская даўніна — гэта збор дакументаў, яна цяжка чытаецца. Может быть, Але, сложновато. але той асобнік, які утрымлівае ілюстрацыі, для многіх было пакрыццём, што 2/3 выяў, якія выкарыстоўваюцца зараз з відамі старога Віцебска, гэта якраз спасыл да першага тома віцебскай даўніны. І асабліва графічныя выявы. Они тиражируются, но зачастую люди не знают первоисточников. І шмат графікаў нават 20-30-х гадоў выкарыстоўвалі. Тот же Кликушин, например. Так что, І таму гэта не толькі змест, але яшчэ і ілюстрацыі, якія но выкарыстоўваюцца. сейчас очень много можно найти все-таки вот в электронном виде, в интернете. Это и Заходнюю звіну так само. да, и в том числе это есть и на национальной библиотеке, это в Российской государственной библиотеке есть издания, и в Российской то есть Петербург, Москва. Вот, можно просто очень много, в общем, сейчас скачать, почитать. Ну вот Денис Валерьевич сказал про дзвіну, про кніжку, Надзея Петровна Про древности. удакладніла пра вось гэтыя графічныя выявы. Валерий Алексеевич, что вы параеце? Ну, для С меня чем всё-таки- ознакомиться? Да, но для меня все-таки это важнее витебская старина. Пускай, конечно, это действительно уже больше на такого подготовленного человека, но вот тот материал и это и витебские правители, витебские воеводы, и губернаторы, Война и война 812 1812 года, самые различные аспекты, и краткий очерк истории Витебска, и ну, просто вот, в общем-то, окунуться даже в то время и, благодаря огромному количеству иллюстраций, печати Витебска, и автографы, Герб. портреты, герб. И опять-таки, ну, если бы не так давно не обнаружился подлинный экземпляр привилея на Магдебургское право, где есть цветное изображение герба, то и цветная иллюстрация в отдельных, опять-таки, экземплярах витебской старины, цветное воспроизведение герба было, в общем-то, единственным, пожалуй, цветным изображением, которое было основой, стало основой для создания современного герба Витебска. Поэтому это уже тоже, в общем-то, в чем-то... А где его поховали? Пахаваны ён быў у Віцебску на трайчанскіх могілках. На вялікі жаль, гэтыя могілкі зараз не існуюць. Гэта зараз, ну хотя А б где это геаграфічна, дзе территориально? гэта Гэта за раён? смаленскім рынкам на месцы дзіцячага садка. Дзе Троіцкая царква? Была, не? Не там. Гэта вуліца Піянерская зараз, здаецца. Таму могілкі былі ліквідаваны, на вялікі жаль, дакладна месца эксгумацыі невядома. Ці праводзілася, як, што. Пра гэта гісторыя маўчыць. На вялікі жаль, мы тут Таму патрэбны помнік. згубілі магілу вялікага чалавека. Ну что, на этом, наверное, наши курсы мы Так, будем заканчивать. на гэтым усё. Сёння можна, вось як ужо казалі нашы госці, што можна гэтай працы знайсці ў электронным варыянце. Но, к сожалению, в Абсолютно. печатном варианте их никто не издает, правильно же? И сейчас? были некоторые, вот Да. наша епархия Быть переиздавала великие. краткий очерк истории Витебск, потом Успенский собор, вот такую брошюрку они переиздали. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы это дело продолжалось и в каком-то большем масштабе, ну и в частности, вот и история Витебская, ну и западную Двину. Калі перавыдаваць, трэба ўлічваць, што як гісторыя Віцебска, тое, чаго Алексей Парфёнович не ведаў, тых жа археалагічных дадзеных там няма. І многія ўжо супярэчанні, многія факты, яны могуць быць і не могуць быць, яны перакрэслены, аспрэчаны. Таму гэтае выданне можна выдаваць толькі з навуковымі каментарыямі. Таму гэта вельмі Гэта будзе яшчэ большы гэта аб'ём. сур'ёзная Але уже это работа. другая история. Для научных комментариев у нас есть вечерний Витебск, вот, как было сегодня. Есть курсы, которые будут продолжаться, но сегодня уже точно все, время вышло. На сёння развітваемся. Дзякуй гостям за цікавы аповед про вельмі выбітнага чалавека. И в завершении, конечно, музыкальный номер. Сегодня это Диана Селиванова. До завтра, пока не скучайте. Всего доброго.
was a sacred chord that David played, and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this: the force, the fields, the microphone, the majorly of the baffling King composer. Hallelujah, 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 любовь земная, дар небес, источник радостных чудес, в руках судьбы взлеты и падения. Быть может, ты вернешься вновь, но все, что знаю про любовь, лишь ревность и огонь неугасимый. Аллилуйя, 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 любовь моя, услышь меня, так будет не хватать тебя. Ты слышишь не столько крик, ночи не озарениями души разбитой, плач неутомимый. Любовь не праздник, не